Вы глядзіце праграму «Мясцовы час», і з вамі Віктар Праліч. Вітаю вас. Сённяшні выпуск мы без перабольшвання можам назваць спецыяльным. Напярэдадні далейшы курс развіцця аграпрамысловага комплексу Віцебскай вобласці абмяркоўвалі ў прэзідэнта. Нарада аб першачарговых мерах па забеспячэнні устойлівай работы АПК рэгіёна чакалі з канца лістапада. Тады візіт Аляксандра Лукашэнкі ў Віцебск даў зразумець, што сельскагаспадарчы сектар прыдзвіння чакаюць змены. Якімі яны будуць, абмяркоўвалі ўжо на гэтым тыдні. Свае патрабаванні да аграрыяў вобласці агучыў і прэзідэнт. Прычым не адно. Сярод галоўных тэхналогія і дысцыпліна. І калі з тэхналогіі ясна, то дысцыпліна — гэта не толькі выкананне працоўнага распарадку, але і парадак на мехдварах і фермах. Але пра людзей нельга забываць, падкрэсліў Аляксандр Лукашэнка. Своечасовая дастойная заработная плата, жыллё для маладых спецыялістаў — гэта застаецца першачарговым клопатам мясцовай улады. Міністр сельскай гаспадаркі прапанаваў нават маладых аграрыяў прызываць на службу ў рэзерве. Узняў прэзідэнт праблему запазычанасці сельгаспрадпрыемстваў. Даўгі трэба аддаваць, падкрэсліў ён. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў прапануе стварыць пры перапрацоўчых прадпрыемствах сыравінныя зоны, у якія ўвойдуць сельгаспрадпрыемствы, што дазволіць не толькі загрузіць магутнасці. Гаспадаркі атрымаюць дадатковыя грошы, прадпрыемствы павінны будуць не проста разлічвацца за сыравіну, але і накіроўваць частку прыбытку ў развіццё гэтай сельгасарганізацыі. Нарада аб першачарговых мерах па забеспячэнні устойлівай работы АПК вобласці вызначыла далейшы курс. На поўначы вядучай галіной стане жывёлагадоўля. Вытворчасць мяса і малака будуць забяспечваць аграхолдынгі, што аб'яднаюць мясакамбінаты і малаказаводы з гаспадаркамі, якія спецыяльна пад іх патрэбы будуць гадаваць жывёлу і даіць малако. Чатыры аграхолдынгі ў вобласці ўжо існуюць: у Оршы, Віцебску, Полацку і Глыбокім. Як сёння працуе адзін з іх? Мы пабывалі ў Глыбоцкім раёне і паглядзелі самі. Это очень важно, чтобы были хорошие условия для нашего молодняка, чтобы было все соблюдалось, именно схемы, именно технологии. Если не будешь соблюдать технологии, хороших телят не получишь. На малочна-таварнай ферме Шэпелева сельскагаспадарчага прадпрыемства «Мнюта» глыбоцкай інтэграцыйнай структуры гэта закон. Гаспадарка спецыялізуецца на вытворчасці малака, таму цяляты — аснова поспеху. Як іх вырасціш, такімі і будуць надоі, а значыць, і грошы. Дарэчы, лічбы малочнай прадукцыі за апошнія некалькі гадоў павялічыліся ў чатыры разы. А калі гаварыць дакладней, са зменай тэхналогіі вырошчвання буйнарагатай жывёлы. Яшчэ ў 2016 пайшлі па шляху мадэрнізацыі. Сёння тут кіруюць працэсам сучасныя тэхналогіі, яны ж і кантралююць у тым ліку і рацыён жывёл, а малако выключна класа экстра. Результат мы почувствовали буквально через год после того, как модернизировали ферму. На сегодняшний день хотелось бы сказать о том, что ферма практически вышла на 8-тысячную дой, 7940 надоили за прошедший год. И вот эта та поддержка, модернизация, изменение технологий, в принципе, в этом году, за прошлый год впервые хозяйство надоило свыше 6 тысяч молока. Прибавка составила больше 250 килограмм и по году 6156 на корову. Эта технология позволяет уменьшить влияние негативное человеческого фактора на производство. Даже если сравнить производство молока на этой ферме и на том же других фермах, которые находятся в хозяйстве, то удой, конечно, порядка 1500-2000 на этой ферме выше. Во-первых, это и сама технология, потому что сегодня робот, компьютер, который управляет процессом доения, он же управляет и процессом кормления, позволяет каждый день корректировать рационы, и, то есть, более эффективно использовать то, что мы имеем, нашу корма. Між іншым, інтэграцыйная структура — гэта далёка не толькі жывёлагадоўчая галіна. Гектары палёў — тое, што забяспечвае пагалоўе кармавой базай. А таму тэхніка, якую зараз рыхтуюць да вясенне-палявога сезону, галоўнае звяно ў інтэграцыйным ланцугу. Все запасные части, все практически у нас есть в наличии. Вот. Ну и энергонасыщенные трактора у нас сегодня части не задействованы, ну, которые уже вот на вот работают на вывозке органики, на кормлении скота, там, перевозке кормов и так далее. Вот. Но остальная техника у нас, я уверен, что если все при благоприятных условиях сложится, когда Бог даст погоду, то, ну, Говорится, мы все эти сроки свои уложимся, я думаю. И те посевные площади у нас запланированы, мы посеем. Наше хозяйство, это производящее хозяйство. Семена мы обеспечены полностью. А гэта ўжо прадпрыемства, якое займаецца перапрацоўкай вырашчанага. Складанае абсталяванне сеткай трубаправодаў — гэта сучасны цэх па вытворчасці сухога малака і сыроваткі. З'явіўся ён тут таксама пасля мадэрнізацыі. Гэта дазволіла малочнаму камбінату не толькі павялічыць удвая вытворчыя магутнасці, але і пашырыць магчымасці. Они универсальные. Мы можем сушить и сухое цельное молоко, и сухое обезжиренное молоко, что не на каждом предприятии, ну, в нашей республике, не побоюсь этого слова, возможно, чем мы очень гордимся и благодаря чему мы можем себе позволить гибко работать и абсолютно не страдать от недостатка сырья, хотя, конечно, сырья много никогда не бывает, но в любом случае мы способны гибко переориентироваться, и наш цех никогда не будет простаивать. Мы над этим плотно работаем. Также у нас имеется собственный цех по производству сыров, который нам поставляет сыворотку подсырную, которую он там концентрирует у себя в Браславе, а здесь мы перерабатываем. То есть получается, что благодаря модернизации нашего цеха мы получили возможность безотходной переработки нашего сырья. То есть поступает молоко, выработали сыр, подсырная сыворотка, мы ее высушили. В плане экономической эффективности мы имеем высокий стабильный результат. Сёння малочна-кансервавы камбінат пастаўляе сваю прадукцыю ў 14 краін свету. Глыбоцкі бренд экспартуе 52% агульнага аб'ёму вытворчасці. Астатнія рэалізуюцца айчынным спажыўцам. Зараз працуюць над рэалізацыяй сумеснага праекта з Бураціяй. Рассматриваем проект, который у нас есть, долгосрочное сотрудничество по Бурятии, это Улан-Удэ. Наши давние партнеры, мы им поставляем больших объемов продукцию, порядка там 20-30 вагонов в год, это сезонная их поставка. Сейчас рассматриваем новый проект, абсолютно он будет совместный, есть бизнес-план, по которому будем двигаться в дальнейшем по, ну, новому виду упаковки. Эта упаковка будет, скорее всего, комби-блок, она асептическая, 12 месяцев срок годности. Это не жесть банка, она более современная. Асноўныя сыравінныя зоны Глыбоцкага мясакамбіната размешчаны на тэрыторыі сямі раёнаў. Вырашчана ў аграхолдынгу прадукцыя трапляе і сюды. Тут яе перапрацоўваюць у гатовы прадукт, а гэта звыш 250 найменняў. Рынак збыту таксама не абмяжоўваецца толькі ўнутраным, асвойваюць і новыя гарызонты. Последних 3 месяца, это октябрь, ноябрь и декабрь, предприятие работает с чистой прибылью. Рентабельность реализованной продукции за 2019 год составила порядка 5%, рентабельность продаж 4,6-4,7%. Да, это на сегодняшний день не очень высокая, но тем не менее это уже хороший на сегодняшний день, учитывая конъюнктуру рынка, результат. Вот, поэтому планируем расширять рынки сбыта. Значит, подали заявку на открытие, на сертификацию поставки продукции на Китай и на рынки Молдовы. Гэта комплекс сельскагаспадарчай фермы Прошкава Глыбоцкага аграсервіса. Жывёлагадоўля і тут стратэгічны накірунак, а таму старыя памяшканні 60-х гадоў пабудовы прыводзяць у належны стан гаспадарчым спосабам. Фінансавых укладанняў вялікіх не патрабуе, замянілі дах, дзверы, і зараз тут трымаюць кароў. Отошли от клеточного содержания и восстанавливали здание именно вот беспривязного содержания. Например, этой фермы, где выгульные дворы сделаны, что позволило существенно уменьшить энергозатратность. С помощью вот шефов наших, это Глубокского агросервиса, с помощью исполкома, да, выделялись материалы по возможности с бюджета, ну а мы уже своими строителями сообща вот восстанавливали здание. Вот, отошли от транспортерных навозоудаления. Вот сейчас весь скот вот в свободном выгуле, кормление организовано, минимум людей, минимум затрат вот по этой системе. В этом году мы видим, что там, где мы все это сделали, соответственно, пошли привесы, соответственно, пошло увеличение валового производства, и, соответственно, люди поняли, что, оказывается, в сельском хозяйстве можно так же работать, как и везде. Создаем условия. именно надлежащие условия для того, чтобы скот стоял, как это положено, и, допустим, как должно быть в соответствии с технологическими регламентами. В этот год мы тоже наметили 9 помещений реконструировать. Глыбоцкая інтэграцыйная структура — адзін з чатырох дзеючых у вобласці холдынгаў. З іх працай і прынцыпам работы мы вас пазнаёмілі. Гэта была праграма «Мясцовы час». Да пабачэння.